Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Да Нового года засталося некалькі дзён, і мы вырашылі сустрэцца з палітычным аналітыкам Валерыем Карбалевічам, каб падвесці такія вынікі, нібыта палітычныя вынікі, як і знешнепалітычныя, так, магчыма, калі паспеем, то і ўнутрыпалітычныя вынікі 2018 года. Праўда, яшчэ кіраўніцтва Беларусі і Расіі вырашыла нам паднесці сюрпрыз. Маўляў, рана падводзіце вынікі. 29 числа яшчэ будзе сустрэча ў Маскве, даволі важная, спадзяемся, калі ўсё ж такі будуць нейкія вынікі. Тым не менш, паспрабуем падвесці, таму што шмат што ўжо здарылася і можна гэта абмяркоўваць. Такім чынам, добры дзень, спадар Валерый. Добрый дзень. Калі казаць пра знешнюю палітыку, ось цягам года, да сённяшняга дня, якую падзею вы вылучылі, можа, назвалі, калі не самай галоўнай, то адной з самых значных, адной з самых такіх заўважных і галоўных? Галоўная падзея ці галоўны тренд гэтага года, мне падаецца, гэта ўсё ж тое, што адбылося ў канцы у беларуска-расійскіх адносінах. Заява Медведзева ў берасці аб тым, што далейшая эканамічная дапамога Расіі Беларусі будзе адбывацца толькі пры ўмове, калі Беларусь пагодзіцца на далейшую інтэграцыю з Расіяй на аснове дамовы аб саюзнай дзяржаве, падпісаная ў 1999 годзе. Гэта ламае ўсе папярэднія тренды, ўсе папярэднія падзеі ў беларуска-расійскіх адносінах і стварае зусім новую сітуацыю. Вось, наколькі яна будзе новая, ці сапраўды яна будзе новая, ці не можа так быць, што Расія неяк адкруціць назад, які кампраміс бакі дасягнуць. Вось, гэта галоўныя пытанні, якія ад гэтага году застаюцца на наступны год. Я думаю, што гэта падзея і будзе вызначаць усе наступныя падзеі ў беларускай палітыцы. Вось учора у нас у эфіры была пасол Великабрытаніі, спадарыня Фіёна Гіб, і па-за межамі эфіру мы так дзяліліся меркаваннямі, і яна ў мяне таксама пытаецца, а вы сапраўды лічыце гэтую сітуацыю паміж Мінскам і Масквой, гэты, так бы мовіць, канфлікт ці крызіс, як его правильно назваць, што тут ёсць пагроза для незалежнасці. Я не аналітык, таму пытанне да вас. Все ж таки, вы бачыце тут пагрозу? Тэарэтычна пагроза ёсць, і пагроза заўсёды ёсць. Калі мы кажам увогуле пра беларуска-расійскія адносіны, то тут, безумоўна, існуе пагроза нейкага абмежавання беларускага суверэнітэту і в эканамічным сэнсе, інфармацыйным сэнсе. Але тое, што зараз Расія вылучыла такі ультыматум фактычна, зразумела, гэта павялічвае моцна гэтую пагрозу. Вось, але я б пакуль не падзяляў бы тыя алармісцкія погляды, якія зараз гучаць у медыях, інтэрнэт-рэсурсах, што ўсё, капец беларускай незалежнасці, што бацька загнаны ў кут, што яму няма куды дзецца, што ён будзе вымушаны ісці на тыя умовы, якія вылучае Расія. Я думаю, што гэта далёка не так. Па-першае, таму, што Расія не першы раз заяўляе аб тым, што ўсё, больш не будзем падтрымліваць эканоміку Беларусі, пераходзім на рынкавыя адносіны. Можна ўзгадаць падзеі на мяжы 2006-2007 году, калі адбылася так названая нафтагазавая вайна і нават на 3 дні перакрыла Беларусь трубапровады расійскія ў Еўропу. Потым быў 10-й год, калі Расія зноў жа напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў Беларусі тэрмінова патрабавала разлічыцца за газ, і нават у Беларусі давялося пазычаць грошы тэрмінова ў Азербайджана.
Вось. Ну а потым Расія адступала ад сваіх ультыматумаў. Таму ці сёння гэта канчатковае рашэнне Расіі, ці не канчатковае, я думаю, што гэта яшчэ далёка не так. А з другого боку, калі сапраўды Расія нават не будзе саступаць, то я не думаю, што Лукашенко пойдзе на тое, каб здаць Расіі важныя часткі беларускага суверэнітэту. Ну, тыя хаця б, што прагаварыў Медведзеў, то бок сумесная валюта, сумесная мытня, сумесны суд, сумесная разліковая палата і так далей. Фактычна мы разумеем, што сумеснае гэта значыць пры умове велізарнага дамінавання Расіі гэта будзе расійскае. І гэта значыць, што Беларусь траціць значную частку суверэнітэта, і гэта значыць, што Лукашенко траціць значную частку ўлады над Беларусю. Наўрад ці ён, для якога ўлада гэта амаль што ўсё ў жыцці, пойдзе на такія саступкі. Ведаеце, я спрабаваў на эфір, правда, не сёння, а крыху раней, каб абмеркаваць тое, што адбываецца паміж Мінскам і Масквой, запрасіць аднаго даволі высокага чыноўніка. Перапісваліся з ім, і ён мне кажа пра аб'яднанне, паглынанне і гэтак далей, все там сінонімы можна падбіраць, казаць увогуле не варта і нават шкодна, таму што для Беларусі, для беларусаў суверэнітэт і незалежнасць это непарушныя ісціны, на якія нават замахвацца не трэба. А іншая справа інтэграцыя. Чаму не казаць, чаму дрэнная вы бачыце ў інтэграцыі ў межах саюзнай дзяржавы, паглядзіце на інтэграцыю ў межах Еўрасаюза. Што гэта, дрэнна было ці не дрэнна? Выгоды былі для ўсіх. Ці бачыце вы у той інтэграцыі ў межах саюзнай дзяржавы, пра якую казаў і той же самы Медведзеў, і Козак, і ўсе астатнія, там Сілуанаў, і ўсе астатнія, нейкую ўсё ж такі, што гэта шкодна. Можа сапраўды параўноўваць з Еўрасаюзам, тым больш, што дамова аб саюзнай дзяржаве, яна фактычна спісаная з дамовы аб стварэнні Еўрасаюза. Ну, я б не сказаў, што гэтая дамова спісаная, але я думаю, што параўноўваць саюзную дзяржаву і інтэграцыю ў рамках еўрапейскага звязу абсалютна некарэктна. Таму што тут аб'ядноўваюцца дзве дзяржавы. Там аб'ядноўваецца шмат дзяржаў, дзе існуюць як бы сістэма стрымак і процівагаў. Заўсёды ёсць пэўныя балансы, хаця ёсць краіны, якія моцна ўплываюць, але заўсёды ёсць супрацьбалансы, некія кааліцыі, некія альянсы, якія можна стварыць, каб эту перавагу вялікіх дзяржаў, там Нямецчыны, неяк ураўнаважыць. Тут жа існуюць две дзяржавы. І гэтыя дзяржавы зусім розныя па маштабу, па палітычнай вазе, па эканамічнай вазе, геапалітычнай вазе. І таму зразумела, што пры любым аб'яднанні, што б там не запісалі ў дакументах, зразумела, будзе дамінаваць Расія. Гэта абсалютна відавочна. Таму пры такім аб'яднанні казаць пры такой інтэграцыі ў рамках саюзнай дзяржавы казаць пра захаванне, паўнавартаснае захаванне беларускага суверэнітэту абсалютна не выпадае. Каб закрыць, паколькі нас паспрабуем падвесці вынікі такія больш шырока, паспрабуем закрыць гэтую тэму такім пытаннем. Вы сказалі, што прыгадалі канфлікты паміж Мінскам і Масквой і 10-го года, і ранейшыя, і пазнейшыя. І зараз, чаму выносіць яго ў адну з самых значных падзей? Можа, гэта шараговая падзея? Прывычка такая, там можа, напрыканцы года з перыядычнасцю раз там у 2 гады Мінску і Маскве сварыцца. Гэта сварка трохі адрозніваецца ад папярэдніх сварак. Ніколі раней Расія не ўвязвала пытанне эканамічнай дапамогі з пытаннем аб інтэграцыі ў рамках саюзнай дзяржавы. Ні ў 2006 годзе, ні ў 2010 годзе так пытанне не ставілася. І нават калі ў 2002 годзе вядомую прапанова Пуціна ўваходзіць у Расію 5-6 абласцямі,
Вот. Там таксама не ўвязвалася гэта з эканамічнай дапамогай. А вось тое, што адбылося цяпер, это ўпершыню. Вось. Але я вось на што звярнуў увагу. Пакуль Лукашенко не выглядае загнаным у кут. Таму што калі Лукашенко загнаны ў кут, ён пачынае скандаліць і сварыцца. А як Лукашенко можа сварыцца і скандаліць, мы добра ведаем, якія словы ўжываць у адрас, так сказаць, апанентаў і так далей. Пакуль тон Лукашэнкі, ну, скажем так, даволі яшчэ міралюбівы. І гэта, я думаю, што ён разлічвае на нейкі кампраміс. Вось. І таму я б не падзяляў вось такіх алармісцкіх, яшчэ раз падкрэсліваю, прагнозаў, што ўсё прапала. То есть пакуль што самае такое скандальнае слово, ужытае Лукашэнкам, было, там, памяняў браты на партнёры. Ну, не толькі там падчас прэсавай канферэнцыі былі яшчэ такія папрокі, даволі рэзкія, але яны такія стандартныя. Добра, калі з захаду паглядзець на, дакладней з усходу паглядзець на захад, на тым накірунку, вот мы тут абмяркоўвалі на мінулым тыдні з тым жа самым Дзянісам Мільянцовым, як развіваюцца ўзаемаадносіны з Еўрасаюзам, і ён прызнаў, што так, мы как бы рухаемся наперад, але так топчучыся на месцы на адным. Вот як вы лічыце, цягам гэтага года нейкія значныя зрухі, ці значныя падзеі, ці значныя, можа быць, сімптомы, па крайней меры, былі на заходнім фронте? Так, працэс нармалізацыі адносін з захадам працягваўся. Вось, мы можам заўважыць, што працягваўся працэс ператварэння Мінска ў месца нейкіх еўрапейскіх форумаў. Вось, было выязное паседжанне Мюнхенскай канферэнцыі ў Мінску, былі іншыя мерапрыемствы ў рамках ОБСЕ, у рамках усходняга партнерства. За год сюды 3 раза прыязджаў еўракамісар Хан. Вось, некія фінансавыя, эканамічныя дывідэнды Беларусь стала атрымоўваць ад Еўрапейскага банка стабілізацыі і развіцця, Еўрапейскага банка рэканструкцыі і іншых фінансавых еўрапейскіх арганізацый. Беларусь цяпер атрымала, ну, скажем, крэдыты на некалькі соцень мільёнаў даляраў. Это ўжо нешта рэальнае, а не просто словы, заявы і абмен дэлегацыямі. Ну, але ўсё ж такі это крэдыты, якія трэба будзе вяртаць. Вось. Заўважны быў рух дэнармалізацыі беларуска-амерыканскіх адносін. Вось памочнік дзяржсакратара Мітчел прыязджаў у Мінск, сустракаўся з Лукашэнкам. Вось, упершыню за 16 гадоў такого ўзроўню візіт быў у Мінск. Вось, і можна меркаваць, што Беларусь вяртаецца як бы у замежную палітыку ЗША, чаго не было ўжо шмат гадоў. Вось, але пакуль што не адбылося тое, чаго ўсе чакалі. Мне падаецца, што вот это галоўнае, не адбылося падпісанне 2 важных дакументаў. Дакументу аб прыярытэтах партнёрства і дакументу аб спрашчэнні візавага рэжыму для грамадзян Беларусі. Вось. І гэта, мне падаецца, вельмі важны сімптом, вельмі важны сігнал, што адносіны Беларусі з Еўропай уперліся ў нейкую столь, вышэй, далей, якой як бы яны пакуль што не могуць развівацца. Вось, мы перарвемся, я выбачаюся, на кароткую паузу. 3 хвіліны навінаў на Еўрарадыё. Нагадаю, разам з Валерыем Карбалевічам аналізуем знешне і ўнутраныя палітычныя падзеі 2018 года. Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё. Рухайся з намі. Еўрарадыё.
Навіны – наша справа. Вітаю ў студыі Святлана Адзінецка, родка пра асноўныя падзеі. Базавая велічыня з новага году павялічыцца на 1 рубель, але ў 2018 годзе беларусы так і не дачакаліся даўно абяцаных па 500. Праўда, і не было і новых фінансавых крызісаў, затое назіралі за пастаянным ростам кошту бензіну і прадуктаў у крамах. Ці сталі беларусы жыць горай у 2018-м, ці ўратуюць беларускую эканоміку рэформы, і ці магчымыя гэтыя рэформы пры цяперашняй уладзе? На гэтыя ды іншыя пытанні мы пагаворым з Вадзімам Іосубам. Гэта будзе своеасаблівае падвядзенне эканамічных вынікаў года. Слухайце размову са старэйшым аналітыкам Альпары Вадзімам Іосубам у 16:05 адразу пасля выпуску навінаў. Цыганка без пашпарта з рэпартажа Еўрарадыё атрымала грамадзянства ў Беларусі у выглядзе падарунка на Новы год. Пашпарт мне выдалі, дзякуй, што пацікавіліся, сказала яна нам. Знайшліся людзі, дапамаглі грашыма на штрафы, і сёння я еду на біржу шукаць працу. Анна Юзыпчук лічылася асобай без грамадзянства. Нягледзячы на тое, што нарадзілася і жыла ў Беларусі, за апошнія гады жанчыну штрафавалі за парушэнне міграцыйнага заканадаўства. У апошнія дні года чакаецца снег і мокры снег. Тэмпература паветра цягам 3 наступных сутак будзе вагацца ад -5 да +3. І першы дзень 2019 года будзе мець такое ж самае надвор'е. Святлана Адзінец, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І разам з палітычным аналітыкам Валерыем Карбалевічам мы працягваем аналізаваць самыя важныя палітычныя падзеі 2018 года. Спадар Валерый, вы адзначылі, што в усходнім накірунку самае важнае гэта было пагаршэнне адносінаў, ці там такі нафтагазавы чарговы крызіс паміж Мінскам і Масквой. На захадзе, нягледзячы на пацяпленне ці там паляпшэнне адносінаў з Еўрасаюзам, з США, мы так і не дамагліся, у выпадку з тым жа самым Еўрасаюзам, падпісаць важныя дакументы, прыярытэты партнёрства і па аблягчэнні візавага рэжыму, ці, прасцей кажучы, змяншэнне кошту шэнгену для беларусаў. На ваш погляд, што чакаць ці ў самыя апошнія дні бягучага года, ці ў першыя дні наступнага года на гэтым усходнім накірунку, ці атрымаецца ўсё ж такі палепшыць адносіны з Крамлём у Александра Лукашэнкі? Ну і на захадзе вашы прагнозы, можа быць, наступным годзе нарэшце візы стануць па 30 ці па 35? Мне падаецца, што, ў прынцыпе, на гэтыя два пагадненні, пра якія мы казалі, пагадненне пра спрашчэнне візавага рэжыму і пагадненне пра прыярытэты партнёрства, у прынцыпе, падпісаць іх рэальна наступным годам, таму што там невялікія пытанні, там адно пагадненне блакуе Літва, патрабуючы нейкіх там яшчэ саступак у пытанні атамнай электрастанцыі, другое пагадненне блакуе Польша, патрабуючы павелічэння консульскага аддзелу ў амбасадзе Польшчы. В прынцыпе, гэтыя праблемы не сказаць, што б не вырашальныя. У мяне такое ўражанне, што беларускі бок не вельмі і зацікаўлены у тым, каб хутчэй падпісаць пагадненне аб спрашчэнні візавага рэжыма. Беларускі бок не вельмі зацікаўлены, каб беларусы больш ездзілі за мяжу. І па эканамічных прычынах, і, магчыма, і па палітычных, і па ідэалагічных. І ілюстрацыяй такой для пацвярджэння такой маёй думкі з'яўляецца тое, што Беларусь адмаўляецца ўводзіць дамову аб малым памежным руху паміж Беларусю, Літвой, Беларусю і Польшай. Хаця Літва і Польша ўсе працэдуры ўжо ажыццявілі, і фактычна пытанне блакуе беларускі бок.
Вось. Таму я думаю, што вось гэтыя пытанні цалкам рэальна вырашыць. Ну а далей тут ўсё ўпіраецца ў больш сур'ёзныя праблемы, у праблемы правоў чалавека, праблемы з дэмакратыяй у Беларусі. Хоць гэтыя пытанні адышлі трохі на другі бок, ну але ўсё ж яны замінаюць па вялікаму рахунку дальнейшую інтэграцыю Беларусі ў некія еўрапейскія працэсы, еўрапейскія структуры. Што тычыцца усходняга вектару, што тычыцца дачынення ў Беларусі з Расіяй. Ну, пры ўсім пры тым, калі нават Расія дацісне эту сітуацыю і адмовіцца кампенсаваць Беларусі страты ад падатковага маневру Расіі, не думаю, што Лукашенко будзе моцна стукаць дзвярыма. Пагражаць будзе, але стукаць не будзе, бо акрамя субсідзіравання Беларусі праз стварэнне ў Беларусі нафтавага афшору, які доўгі час, так сказать, існавала сітуацыя. Да, акрамя гэтага, у Расіі ёсць некалькі яшчэ кірункаў, з дапамогай якіх яна фінансуе беларускую эканоміку. Па-першае, гэта льготныя цэны на газ. Наступным годам гэтыя льготы захаваюцца, Расія кампенсуе павышаныя цэны з дапамогай такой схемы, як ператаможка. А затым беларуская прадукцыя мае льготныя умовы экспарту на расійскі рынок. Затым крэдыты расійскія. Без гэтых крэдытаў беларуская эканоміка не можа захаваць статус-кво. Глядзіце, кожны год, калі Беларусь павінна вяртаць старыя даўгі, Беларусь выплачвае 10%, 25%, а потым кажа, а больш няма грошай. Расія дае новы крэдыт, рэфінансаванне, каб вярнуць стары. І так кожны год у выніку гэты доўг Расіі расце з кожным годам. Вось, крэдытная эта піраміда расце, але Лукашенко гэта не вельмі турбуе, таму што я думаю, ён упэўнены, што гэтыя грошы плаціць не будзе. Што расійскі доўг плаціць не будзе, зверніце ўвагу, Расія шмат разоў па многіх кірунках выказвае прэтэнзіі адносна там Беларусі, што там і кантрабанда сельхозпрадукцыі з Еўразвязу праз Беларусі ідзе, што там неякасная прадукцыя, што яшчэ некія рэчы там мытныя, што там Беларусь увяла 30-дневны безвізавы рэжым для грамадзян 80 краін і так далей, і так далей. Але вось адносна таго, што Беларусь не выплачвае крэдыты, не выплачвае даўгі, я не памятаю такіх прэтэнзій. Вось. Ну, ёсць прэтэнзіі, што мы там нібыта кормім Беларусь. Ну, это такая агульная, а канкрэтных прэтэнзій няма. Таму не уяўляю, што, скажам, прыйдзе час і Расія аб'явіць, скажам, ну вот, Беларусь не можа выплачваць даўгі, таму дэфолт. Вот. То бок, акрамя нафты, ёсць шмат іншых кірункаў, па якіх Расія эканамічна дапамагае Беларусі. І таму стукаць дзвярыма Лукашенко не будзе, таму што можна пазбавіцца і ўсіх астатніх кірункаў субсідый. Таму Лукашенко будзе асцярожны, хоць і будзе зразумела вельмі моцна біцца за гэты нафтавы маневр, падатковы маневр. Ну, давайте яшчэ, калі па знешняй палітыцы, вы ўжо сказалі, што паляпшаюцца адносіны з ЗША, ідуць ужо разговоры пра тое, што магчыма вернуцца нарэшце паслы. Беларускі паедзе ў Вашынгтон, амерыканскі прыедзе ў Мінск, збудзецца, не збудзецца, паглядзім. Мяне цікавіць, на ваш погляд, была чарговая сустрэча Лукашенка і Парашенка, нават форум рэгіёнаў беларуска-украінскі прайшоў. Шмат кажам пра тое, што і Кітай наш там стратэгічны партнёр, там накірунак гэты добра апрацоўваецца. Усе пагодны. Да. Як вы лічыце, на гэтых двух накірунках, украінскі і кітайскі, былі нейкія там прарыўныя падзеі цягам гэтага года?
Прарыўных падзеяў не было. Калі казаць пра беларуска-украінскія адносіны, то з аднаго боку быў вось гэты форум рэгіёну, упершыню такая падзея. Вось, хаця я не думаю, што гэта вельмі моцна паўплывае на эканамічныя стасункі, но але сам факт, што ўслед за форумам рэгіёнаў Беларусі і Расіі адбыўся форум рэгіёнаў Беларусі і Украіны, ну ён так бы важны ў сэнсе таком палітычным, іміджавым і так далей. Але адначасова ў беларуска-украінскіх адносінах былі і шэраг скандалаў, звязаных і са шпіёнамі, шпіёнскі скандал дасюль не урэгуляваны. І тое, што пэўныя украінскія грамадзяне трапляюць у чорны спіс, які стварыла Расія, і ім забаронены ўезд у Беларусь, і такія скандалы рэгулярна здараюцца. Вось. І тое, што Беларусь выкарыстоўвае Украіну як пужалку для ўласнага насельніцтва, кажа пра тое, што адтуль з Украіны там і зброя ідзе, і велізарная колькасць бежанцаў, цікачоў, што абвяргаецца украінскім бокам. Вось, зразумела, ўсё это ускладняе адносіны. Ну і плюс галасаванне Беларусі ва ўсіх міжнародных арганізацыях на карысць Расіі, калі абмяркоўваецца рэзалюцыя пра расійска-украінскія адносіны. Усё гэта стварае дрэнны фон ва ўкраіне адносна Беларусі. Вось. Ну, тым не менш, я не думаю, што моцна памяняецца штосьці ў гэтым плане. Не думаю, што Мінск перастане быць той пляцоўкай, дзе зараз ідуць перамовы пра урэгуляванне сітуацыі на Донбасе. Не думаю, што наступным годам адбудуцца некія радыкальныя змены ў беларуска-украінскіх адносінах. Кітай, ну, сапраўды, з гэтым годам не адбылося такіх нейкіх важных падзеяў. Вось тыя праекты, якія раней пачалі рэалізоўвацца, яны паціху рэалізуюцца з розным эканамічным эфектам. Пакуль незразумела, наколькі эфектыўны будзе вялікі камень, пакуль толькі Беларусь укладае грошы, ці будзе нейкі эфект, пакуль незразумела. Тое ж самае з аўтамабільным заводам, дзе, значит, кітайскі аўтамабіль выпрацоўваецца, невядома, ці дасць гэты эфект, таму што для таго, каб завод запрацаваў эфектыўна, прыбыльна, трэба, каб 35 000 год аўтамабілей было. А зараз далёка да гэтай лічбы. Шмат скандалаў з тымі заводамі, якія пабудаваў Кітай і ў Светлагорску, і ў Добрушы, і вот этот акумулятарны завод пад Берасцем, дзе пастаянна пратэсты ідуць з нагоды экалагічных наступстваў. Вось, то бок тут такая даволі супярэчлівая сітуацыя. Але я б яшчэ вярнуўся да беларуска-амерыканскіх адносін. Вы казалі пра вяртанне амбасадараў. Калісьці беларускі бок ставіў такую умову. Спачатку ЗША адмяняюць санкцыі эканамічныя адносна Беларусі. І толькі тады вяртаюцца амбасадары. Але праблема ў тым, што адмена санкцый не можа быць ажыццёўлена рашэннем адміністрацыі прэзідэнта ЗША, таму што санкцыі ўведзены ў ЗША рашэннем Кангрэса, акт аб дэмакратыі ў Беларусі. І пакуль гэты акт не адменены, сама адміністрацыя гэты санкцыі адмяніць не можа. А каб адмяніць гэты акт, з улікам таго, што там у розных палатах адміністрацыя прэзідэнта не мае большасці, там у адной палаце дэмакраты дамінуюць, і з улікам таго, што ў Беларусі па вялікаму рахунку мала што мяняецца ў сэнсе дэмакратыі і праў чалавека. Таму я не бачу, якім чынам ЗША можа адмяніць санкцыі. А калі санкцыі не адменены, то і я зноў жа цяжка ўяўляю, як могуць вярнуцца амбасадары. Хаця Беларусь можа тут пайсці на пэўныя саступкі, калі яна вельмі зацікаўлена ў гэтым. Ну, а наколькі яна зацікаўленая, тут пакуль цяжка сказаць, судзячы вот па тым непадпісаным дакументам важным з Еўрасаюзам, здавалася б важныя, а была б зацікаўленасць, падпісалі бы, так і тут. Як вы лічыце, калі браць унутраныя палітычныя падзеі, як яны
Ну, па-першае, вот на ваш погляд, ці маглі б вы там коротко просто пералічыць асноўныя палітычныя унутрыбеларускія падзеі, і па-другое, як яны паўплывалі на наш знешнепалітычны імідж? По вялікаму рахунку гэтым годам ва ўнутранай палітыцы мала што памянялася. В Беларусі захоўваецца даволі жорсткі аўтарытарны рэжым. Мясцовыя выбары, якія прайшлі зімой, прайшлі па традыцыйнаму беларускаму сцэнару. Яўка была вельмі маленькая, і увогуле па ўсёй краіне дапусцілі ў адзін сельскі савет толькі аднаго апазіцыянера. Вось як гэта вельмі яскрава дэманструе, што сабой уяўляе беларускі палітычны рэжым. Прарыў такі дэмакратычных сіл у мясцовую ўладу. Дарэчы, мінулым разам, здаецца, там было трошкі больш, некалькі нават было апазіцыянераў, а цяпер толькі адзін. Вось. Працягвалася рэпрэсіўная палітыка адносна грамадзянскай супольнасці, адносна апазіцыі. Тут можна ўзгадаць і справа Белта, і справа прафсаюза РЭП, і новы закон аб СМІ, які абцяжарыў, значыць, каментарыі на розных беларускіх сайтах. Вось. І крымінальная справа адносна кіраўніка гендырэктара Белапан Алеся Ліпая, які неўзабаве памёр. Вось. І пераслед журналістаў Белсату. То бок, у гэтым сэнсе палітычны рэжым мала памяняўся, і, зразумела, гэта ніяк не ўмацавала імідж Беларусі ў адносінах з еўрапейскімі краінамі, з еўразвязам ці США. Вось. І я не бачу, што нешта сур'ёзна памяняецца ў гэтым плане наступным годам. Ну і апошняе, мы тут шмат і цягам гэтага, і цягам мінулага года, ну не мы з вами, а улады Беларусі казалі пра тое, што выносілі на такі п'едэстал, што мы ж тут выспа стабільнасці ў рэгіёне, мы тут гарант бяспекі, донар бяспекі. Як вы лічыце, ўсё ж такі гэты вот тое, што вот это, я не знаю, тэзіс гэты, ён па-ранейшаму іграе на заходнім рынку, звяртаюць на яго ўвагу, ці ўжо неяк асабліва і забыліся на яго? Я думаю, што зразумела, ніхто усур'ёз не ўспрымае тое, што Беларусь можа стаць цэнтрам урэгулявання нейкіх сур'ёзных канфліктаў паміж вялікімі дзяржавамі, што Беларусі тут адбудзецца перазапуск хельсінскага працэсу, і Беларусь будзе ў цэнтры. Па шмат такіх прычынах, і потому, што Беларусь не вельмі вялікая дзяржава, якая магла ўплываць на еўрапейскую палітыку, і таму, што фармальна ўсё ж Беларусь з'яўляецца саюзнікам Расіі, якая адна з галоўных бакоў канфлікту. Але я думаю, што вось гэтыя заявы беларускіх афіцыйных асобаў, яны уплываюць станоўча на замежную палітыку Беларусі. Яны як бы даюць уяўленне пра Беларусь, што яна ўсё ж такі не сатэліт Расіі, што яна ўсё ж такі некая трохі самастойная, што яе лінія, яе замежная палітыка трохі адрозніваецца ад расійскай. Вось. І таму гэта трэба ўлічваць, і я думаю, што не выпадкова менавіта па гэтай прычыне той жа памочнік дзяржсакратара ЗША Мічел прыехаў у Мінск. Вось. Таму я думаю, што гэтыя заявы, гэты імідж, які спрабуе афіцыйны мест на сябе як бы ўзяць, ён, у прынцыпе, са знакам плюс. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў мяне ў гасцях быў Валерый Карбалевіч. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Працаваў Зміцер Лукашук у студыі, і мы падводзілі палітычныя вынікі адыходзячага года.